Гісторыя езуіцкага калегіума ў Берасце. У 1620-х езуіты набылі камяніцу на рынкавай плошчы і неўзабаве ўзвялі драўляны касцёл Есуса і святога Казіміра. У 1653 годзе Казімір Леў Сапега пачаў будаўніцтва вялікага мураванага касцёла ў барочным стылі. Калегіум стаў цэнтрам адукацыі. Тут дзейнічалі школа, бібліятэка, друкарня і першы гарадскі тэатр. У прыгарадзе Берасця езуіты мелі фальваркі, майстэрні, корчмы, бровары і цагельні, што прыносіла калегіуму сродкі і ўплыў у рэгіёне. Пасля скасавання ордэна ў 1773 годзе яго будынкі перадалі іншым манаскім ордэнам, у Берасці базыліанам. У 1814 годзе дзейнасць езуітаў была адноўлена, аднак у расійскай імперыі ордэн забаранілі зноў у 1820-м. Да пачатку 19 стагоддзя касцёл ужо знаходзіўся ў паўразбураным стане. А перад будаўніцтвам крэпасці Брэст-Літоўск большую частку комплексу разабралі. Астатнія будынкі прыстасавалі пад патрэбы войска. Тут размяшчаліся імператарская кватэра і каменданцкае ведамства. У міжваенны перыяд будынкі выкарыстоўвала польскае войска. Пасля 1939 года у гэтых будынках дзейнічала інжынернае ўпраўленне. З пачаткам вайны у 1941 годзе будынкі былі моцна пашкоджаныя. У 1970-е комплекс быў амаль цалкам знішчаны. Сёння фрагменты яго муроў яшчэ можна ўбачыць у цэнтры цытадэлі.